Вітаю, шановне господарство, у пазачарговым экстранным выданні «Суб'ективу». Распачынаем мы з тэрміновай навіны, бо генеральны прокурор Беларусі выдаў санкцыю на арышт грамадзяніна Александра Лукашэнкі. Падрабязнасці ў сюжэце Вітаўта Сіўчыка. Если у ОРВИ там вот этот пик, вирус и прочее, надо на улицы выходить, надо продышаться, надо просто дышать свежим воздухом. Я не понимаю тех, кто сегодня советует изолировать, закрыть, перекрыть. Вот мы подозреваем, что в Витебске этот актер умер, и у него также был к тому, что у него пневмония там и прочее, еще и этот вирус. Ну, мы же просили. Ну, ему завтра 80 лет будет. Чего ты ходишь по этой улице, а тем более работаешь? То есть стариков, это однозначно, надо уберечь стариков не потому, что они старики, а потому, что у них иммунитет ослаблен. У сувязі з рэакцыяй на эпідэмію COVID-19 генеральны прокурор выдаў санкцыю на арышт грамадзяніна Лукашэнкі. Основываясь на конституционных принципах защиты государства, жизни и здоровья человека от любых противоправных посягательств. Да першых свабодных выбараў абавязкі прэзідэнта выконвае прэм'ер Сергей Румас. Усіх, каго можна, перавялі на працу з дому. Школы ды універсітэты закрылі на часовы карантин, а Лидию Ярмошину на вечный карантин. Расстраиваюсь по этому поводу, потому что это совершенно естественно. Для залагоджвання крызісу выкарыстоўваюцца дзяржаўныя рэзервы. Палац незалежнасці ды яшчэ 18 рэзідэнцыяў пераўтвораныя ў інфекцыйныя шпіталі. Беларусь справілася з заразай і адважна ўваходзіць у 2021 год. Нават самые закоронелые скептики открывают сердце и души надеям на добрые отсуды. Пакіньма сум і разочарование ў мінулым. Але пакуль нашае мінулае яшчэ не кончылася. У той час, калі адзін пацыент са сцяны навісае над міністэрствам здароўя, у інтэрнэце знайшлі эксклюзіўнае відэа, як ведомства падлічвае хворых. 10-15 минут 5, 10 5, 4 5. 10 5. Падаўшы свае лічбы, улады ўсё роўна рыхтуюцца правесці парад 9 траўня. Пока живы наши ветераны Великой Отечественной войны, мы должны провести. Это самое главное. Так бы мовіць, каго не змог забіць Гитлер. Я о Гитлере говорил, фашист был у власти. Идиот самый настоящий был у власти, который уничтожил столько народа, но объединили нацию. Так что яднанне нацыі будзе абавязкова. Парад будет при любой ситуации. Президент, народ это поддержит. Все. И вы пойдете? Так точно. Расійская нафта небывала патаннела. Для Беларусі цана $4 за барэль. У сувязі з гэтым Белнафтахім аб'явіў, што цягам 3 гадоў кожны тыдзень будзе зніжаць цану на бензін на 1 копейку. Ну ладно, хопіць ужо гэтых мараў, але насамрэч былі на гэтым тыдні і сапраўдныя пазітыўныя навіны ды заявы. Палата ратыфікавала пагадненне аб патанненні шэнгенскіх візаў, а ў МЗС нават загаварылі пра перспектыву без візу з еўразвязам. Цяпер самае галоўнае выжыць і каб без псіхозу. Вітаўт Сіўчык, Суб'ектыў, Бёсат. Але не ўсё так кепска. Кожны дзень Лукашенко вынаходзіць новы лек ад каронавіруса. Раней гэта быў трактар, поле, гарэлка ды лазня. Зараз вось ужо учора смятаннае масла, а сёння козачкі ды коровы. Позавчера зашел на ферму, у меня там козочки. И вот маленькие козочки, их только приплод появился, совсем маленькие. Я открываю станок этот большой, и там как снег. Все беленькие, маленькие, белые, вот как халат. Это отдушина. А ты говоришь, коронавирус. Вот лечение от вируса. А якія метады лячэння прапановвае дзяржаўная прапаганда, давайте паглядзім. Ох, і поўніцца інтэрнэт з падачы чаго, як не вайбер-чатаў віруснымі фэйкамі пра каронавірус. То некія таемныя верталёты будуць начамі распыляць дэзінфекцыйныя сродкі, зачыняйце вокны. То нібыта ў Віцебску робяцца ажно вось такія захады. Что творится? А варта ж толькі прыслухацца, гэта расійскі горад Істра. Вот так вот в Истре обрабатывают. У Беларусі ж такога псіхозу няма і не будзе, а распаўсюджвальнікам такіх фэйкаў мала не здасца. Валерий Павлович, уже хватит на это смотреть, по этим сайтам
каналом пройтись хорошенько. Дык а як жа разабрацца, дзе дэза, а дзе доза праўдзівай і праверанай інфармацыі? Вядома, шчэрпаць яе трэба з дзяржаўных крыніцаў. Думаў спачатку студэнт медуніверсітэту і аўтар тэматычнага каналу Крис Медисын, але ж... Мінаховы здароўя дае больш фейкаў, чым хто-нібы. Намеснік міністра несла лухту, што ў Еўропе няма санслужбаў. Гэта няправда. Таксама яны сказалі, што ў Беларусі больш апаратаў штучнай вентыляцыі лёгкіх, чым у ЗША. Гэта нават смешна. Яшчэ больш смешна тое, што Мінаховы здароўя дае кожны раз розныя лічбы пра колькасць гэтых апаратаў у Беларусі. Гэта Мінздароўя трэба прыцягваць да адказнасці за распаўсюджванне фейкаў. Хлусіць Мінздароўя, але ж не могуць хлусіць дзяржаўныя каналы. Там інфармацыя заўжды падаецца спраўджаную ды вывераную не адным ідэолагам. Таму і навіна пра тое, што звычайная харчовая сода лечыць каронавірус не горш за гарэлку і трактар, спачатку не падалася нечым экстраардынарным, бо была змешчаная на сайце каналу ОНТ. Маўляў, коронавірус дзеяць у сукупнасці з штучна створанай бактэрыяй у ЗША. А не кажется ли тебе, что сильные мира сего без войны через эту вот так называемый коронапсихоз хотят переделить мир? Узровень канспіралогіі на ўзроўні кіраўніка Беларусі, але ж фейкам ад гэтага быць навіна не перастае. Пасля таго, як псеўдаметады народнай медыцыны, перадрукаваныя з трэцярадных расійскіх сайтаў, пачалі высмейваць у інтэрнэце, гаючы артыкул раптоўна знік. Сода даволі такі часта і яшчэ даволі даўно ўжываецца пры лячэнні розных захворванняў рэспіраторнага тракту. Але тут яе значэнне не столькі тэрапеўтычнае, сколькі гігіенічнае. І менавіта, канешне, прапаласкаць рот, прамыць нос растворам. Але ж і беларусы не лыкам шытыя. Фейкі пра соду ім не скорміш. Нет. По-моему, это бред. Содой? Нет, не чую. Принимать себя, значит. Надо, чтобы щелочь, это сода, это щелочь же. Ну, чтобы щелочь была, потому что если ты больше щелочи в организме, значит, тебя не возьмет эта корона. Или каска, там, что там, как там и обзывают эту болезнь. Поэтому я за соду. Сода от коронавируса нереально. Углем и железом. Я думаю, что это неправда, что нужно лечиться содой. А чем треба? Нужно держать минимально безопасную дистанцию и соблюдать правила гигиены, мыть руки чаще, и все. А вот то, что президент сказал, мы же чули, что горелкой треба лечиться, больше в баню ходить, на тракторах ездить. И в Ледовом дворце сидеть. Президент так само сказал, что треба лечиться горелкой, ходить в баню, ездить на тракторе. Что про это думаете? Промолчу. Нам нужен другой президент. А як така цікава теорія трапила на державні СМІ, як ви думаєте, про соду? Я думаю, через одного усатого пассажира. Вот, только так. А он содой лечится? Я думаю, он в ней спит, может быть. Солевые ванны принимает, содовые ванны может принимать. Шкада толькі, што сода не дапамагае пазбаўляцца ад надакучлівых журналістаў. Гендырэктар ОНТ Марат Маркаў спачатку паабяцаў растлумачыць, як на сайт каналу трапіла фейкавая навіна, а пасля проста заблакаваў нумар журналіста. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Магчыма, сышоў і ў інфармацыйную самаізаляцыю. Некалі савецкі палкаводзец Георгій Жукаў казаў, што чырвонаармейцы наступалі па мінным полі так, быццам бы мінаў там няма. Гэтак жа паступалі і беларускія ўлады з каронавіруснай інфекцыяй, прынамсі да апошняга часу, падрабязней у матэрыяле з Дмітра Лупача. На этой пляцоўцы яшчэ недавно стаяла выстава савецкіх трактароў, што дэманстравалі моц нашай сельскай гаспадаркі. Стаяла колькі гадоў і раптам знікла. Відаць, на лекі ад каранавіруснай хваробы. Усё ж мудры быў папярэдні кіраўнік Глыбоцкага раёна, калі я тут арганізаваў. Прадбачыў. Мудрыя заявы апошнім часам робіць і кіраўнік краіны. Акрамя трактара, ён прапаноўвае лячыць хваробу чаркай, лазняй, хакеем, а яго падначалена яшчэ і спатканнямі. І вельмі не любіць, калі яму штосьці падказваюць. Нет, мы этим занимаемся, но только без шума и пыли. Каждый должен заниматься своим делом. І займаюцца ж. Кіраўнік кіруе, падначальныя выконваюць. Масоўка падтанцоўвае. Понял. Начинаю действовать без шума и пыли по вновь утвержденному плану. Усё. Цікава, чаму яны аднолькава рукі трымаюць? Эмпатыя? Ці самае дарагое прыкрываюць, каб было з чым на спатканні хадзіць? Мы спыталі ў жыхароў Глыбокага, ці дапаможа ад каранавіруснай хваробы чарка гарэлкі і трактар. Не помогает горелка. Только обтираться.
Не верю, более действенный. А что надо робить? Ну, всем известно уже, все информированы, что надо делать. Повязки и руки протирать, и поменьше общаться. Не знаю. Может помогать, может нет. Я думаю, что это не помогает. Так само, як курение. Это доброе средство, але яно дзейнічае только 1 красавіка. 1 красавіка адзначаецца дзень дурня. У нас, падобна на тое, гэта свята адзначаецца цэлы год. Карантын, у адрозненне ад нашых суседзяў, у нас пакуль не ўводзяць. Зачем? Можно, но зачем? Кіраўнік краіны лічыць, што карантын знішчыць нашу і без таго слабую экономику. Кто-то думает в этот момент об экономике, он поступает очень глупо и неверно. Прежде всего, ведь если не станет людей, некому будет поднимать эту же самую экономику. Затое продаж штучных кветак, што ставяць на могілках, узрасце, калі будзе камусь за што іх набываць. Трэба адзначыць, што стаўленне да новай хваробы мяняецца і ў жыхароў Беларусі. Вуліцы пусцеюць, усё больш людзей носяць маскі і ўсё менш падзяляюць аптымізм свайго кіраўніка. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. І радыяцыі мы ў свой час не бачылі, а яна была і нікуды не дзелася, на жаль. Видишь суслика? Нет, и я не вижу. А он есть. Сапраўды ён ёсць. У сэнсе гэты коронавірус. Апошнія дні бачна, што гэта пачынае даходзіць і да кіраўніцтва. Каб толькі не было позна. Таму беражыце сябе, каб дажыць да лепшых часоў. Зміцер Лупач, суб'ектыў Белсат. Што ж, выжыве ў Беларусі толькі мацнейшы. Вось па інтэрнэце ўжо ходзяць чуткі, што так будзе выглядаць выжыўшы. Я нагадаю, што гэты чалавек працягвае сцвярджаць, што ён не правяраўся на каронавірус, а таму нашая надзея яшчэ застаецца ў сіле. Я жадаю вам усім здароўя, не хварэйце, і мы абавязкова яшчэ сустрэнемся на экранах Белсату.